Припинак – мікрараён Вулька. Наступны припинак – Вулькаўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак – Вулькаўская. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 29. Припинак – Вулькаўская. Наступны припинак – Рабінавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак – Рабінавая. Припинак – Рабінавая. Наступны припинак – мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак – мікрараён Паўднёвы. Припинак – мікрараён Паўднёвы. Наступны припинак – машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак – машынабудаўнічы завод. Припинак – машынабудаўнічы завод. Наступны припинак – завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинак – завод Цветатрон. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – завод Цветатрон. Наступны прыпынак – Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кавалёва. Прыпынак – Кавалёва. Наступны прыпынак – рынак Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рынак Лагуна. Прыпынак – рынак Лагуна. Наступны прыпынак – Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Луцкая. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак – Луцкая. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Прыпынак – 28 ліпеня. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Прыпынак – Вяслярны канал. Наступны прыпынак – завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак
завод. Наступны припинок Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Богданчука. Припинок Богданчука. Наступны припинок Центральная поликлиника. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Центральная поликлиника. Автобус рухаецца по маршруту номер 29. Припинок Центральная поликлиника. Наступны припинок гостиница «Юнацтва». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок гостиница «Юнацтва». Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок гостиница «Юнацтва». Наступны припинок стадыён «Будаўнік». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок стадыён «Будаўнік». Припинок стадыён «Будаўнік». Наступны припинок Ленинградская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Ленинградская. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок Ленинградская. Наступны припинок Палац спорту «Виктория». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Палац спорту «Виктория». Припинок Палац спорту «Виктория». Наступны припинок троллейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок троллейбусны парк. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак троллейбусны парк. Наступны прыпынак новыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак новыя задворцы. Прыпынак новыя задворцы. Наступны прыпынак старыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак старыя задворцы. Прыпынак старыя задворцы. Наступны прыпынак аўтарынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак аўтарынак. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак аўтарынак. Наступны прыпынак гасцініца «Дружба». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак гасцініца «Дружба». Падрыхтуйце
прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак гасцініца «Дружба». Канцавы прыпынак.